Шановне господарство, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Вось і скончыўся верасень. Першы месяц восені і апошні месяц гэтага году без NBA. Пачатак новага сезону ўсё бліжэй, але і вакацыі лігі не праходзяць без навін. З самымі цікавымі з іх я вас і пазнаёмлю ў гэтым чарговым выпуску рубрыкі «Автоп месяца». Ну што, пагналі? Дерек Роуз сыходзіць. Першы нумар драфту 2008 году і найлепшы навічок NBA 2009, двухразовы чэмпіён свету, а таксама самы малады MVP за ўсю гісторыю лігі, які атрымаў тытул, калі яму было ўсяго 22 гады, абвясціў пра завяршэнне сваёй кар'еры 26 верасня. На наступны дзень пасля таго, як яго апошні клуб Мемфіс Грызліс адлічыў гульца са свайго складу. Кажуць, што калішні лідар Чикаго Буллс сышоў прыгожа. Па інфармацыі ESPN, ён даслаў букеты з 16 руж на гонар 16 праведзеных у лізе сезонаў людзям, якія адыгралі важную ролю ў ягонай кар'еры. Сваім 4 найлепшым сябрам, а таксама трэнерам і кіраўнікам клубаў, якія былі з Роузам і дапамаглі яму перажыць усе яго ўзлёты і падзенні. У прыватнасці, Філу Джексону, з якім Дерек разам працаваў у Нью-Йорк Нікс. Роуз заўсёды будзе прыкладам таго, як траўмы могуць зруйнаваць нават самую шматабяцальную і зорную кар'еру. Дерек, дзякуй за гульню. «76 пераязджаюць з Філадельфіі?» Такая інфармацыя з'явілася ў СМІ на пачатку верасня. І павязаная яна была са сканчэннем тэрміну бягучай арэнды цяперашняга стадыёну каманды ў 2031 годзе. У гэтай сувязі клуб прапанаваў гораду варыянт з будаўніцтвам новай арэны коштам у больш чым $1,5 мільярда. Але гарадскія ўлады павінны былі прыняць рашэнне менавіта ў гэтым годзе, дзеля таго, каб 76ers паспелі вырашыць усе юрыдычныя пытанні і пачаць будаўніцтва ў патрэбныя тэрміны. А паколькі гарадскі савет не спяшаўся з прыняццем рашэння, а яшчэ і незалежныя кансультанты, нанятыя горадам, выказвалі асцярогі наконт праекту новай арэны. Прадстаўнік 76-х выступіў з заявай, што клуб усур'ёз разглядае розныя варыянты. З камандай нават паспелі звязацца ўлады Нью-Джэрсі і прапанавалі яе ўладальнікам атрымаць да $800 мільёнаў падатковых ільгот у выпадку будаўніцтва новай арэны ў іх штаце. І гэта спрацавала. Літаральна праз 1,5 тыдні пасля з'яўлення чутак пра пераезд мэр Філадельфіі зацвердзіла праект новай арэны каманды, якая будзе пабудаваная да 2031 году. Філадельфія застанецца Філадельфіяй. Прынамсі пакуль. Сёлетні рэгулярны сезон WNBA, які скончыўся зусім нядаўна, быў неверагодна шчодрым на дасягненні. Так, рэкорд па агульнай колькасці падбораў за кар'еру быў пастаўлены Тінай Чарльз. Найбольшую колькасць асістаў за сезон зрабіла навічок лігі Кейтлін Кларк. Дзякуючы ёй жа у Вашынгтоне быў пабіты рэкорд па агульнай колькасці наведнікаў гульні жаночай NBA. Але асабліва мне хочацца адзначыць цэнтравую каманды Лас-Вегас Эйсес Эйджу Вілсон. Каб проста пералічыць усе яе дасягненні ў гэтым сезоне, прыйшлося б запісваць асобны выпуск. Але адно з іх вартае асобнай адзнакі. Эйджа набрала найбольшую колькасць ачкоў за адзін сезон за ўсю гісторыю WNBA.
А таксама зрабілася першай у гісторыі гульчыні гэтай лігі, якая здолела набраць больш за 1000 ачкоў за сезон. Здымак з аркушам паперы, на якім зафіксаваны рэкорд, у схожых сітуацыях ужо зрабіўся класікай баскетболу. Недарма Уілсон, дарэчы, ужо ў 3-й раз за сваю кар'еру, у гэтым сезоне была аднагалосна абраная MVP WNBA. Увага! Апошняя вотч-бомба. Галоўны інсайдер NBA Эдрыан Ваджнароўскі паведаміў, што пакідае ESPN і спартовую журналістыку агулам. Замест гэтага ён прыняў пасаду генеральнага менеджера мужчынскай баскетбольнай праграмы універсітэту Сент-Бонавентура, альма-матэр легендарнага цэнтравога Дэтройту і Мілуокі Боба Ланье. Нічога апроч павагі, вотч. Спадзяемся, табе падрастае годная замена. Былога абаронцу і аднаго з найлепшых данкераў у гісторыі баскетболу Вінса Картера чакае вельмі ураджайная восень. Ну і трошкі зіма. Так, у сярэдзіне кастрычніка Вінс зробіцца чальцом залы славы баскетболу. 2 лістапада Торонто Репторс выведзе са звароту яго гульнявы нумар 15, пад якім Эйр Кеннеда прадстаўляў клуб цягам першых 6 гадоў сваёй кар'еры. А 25 студзеня 2025 Бруклін таксама замацуе нумар 15 пад скляпеннямі сваёй арэны ў гонар Вінсэніці, які гуляў пад ім за тады яшчэ Нью-Джерсі Нетс на працягу 5 сезонаў. Асабіста мяне вельмі цешыць рашэнне Торонто аддаць належнае Картеру. Нягледзячы на даволі няпростую гісторыю яго абмена ў Нетс і далейшых не самых лепшых адносін да яго фанатаў Репторс, Вінс быў сапраўды першай зоркай гэтай канадскай каманды. І ўжо неаднаразова сам выказваў вельмі трапяткое стаўленне да Торонто. Тым больш важлівым і значным гэты крок будзе таму, што Торонто на дадзены момант з'яўляецца адным з 2 клубаў NBA разам з Кліперс, якія да гэтай пары не маюць ніводнага выведзенага з гульнявога звароту нумару, не ўлічваючы нумара 6, які замацаваны ува ўсёй лізе як не гульнявы у гонар Біла Рассела. Вось якімі навінамі быў адметны першы месяц восені у паўночнаамерыканскім баскетболе. Хутка распачнецца новы сезон NBA, а разам з ім і новы сезон праекту пра баскетбол па-беларуску, які таксама прынясе вам нешта новае. Што менавіта? Хутка даведаецеся. А за дапамогу ў выхадзе гэтага выпуску і праекту агулам я хачу асабіста падзякаваць Анастасіі Халупскай і Паўлу Ліберу, якія падтрымалі збор на патрэбы майго праекту на беларускай краўдфандынгавай платформе Гронка. Вашая падтрымка матывуе і натхняе. Шчыры дзякуй! І на гэтым всё. З вами быў Яўген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту пра баскетбол па-беларуску, дапамажыце гэтаму відэа рэпостам і хай будзе баскетбол!